Вы на канале «Свобода премиум», тут Алексей Знаткевич и наша гостья сегодня Мария Шагина, доследовательница из университета Цюриха в Швейцарии. И сярод іншага яна доследует санкции, международные санкции, в том лику супраць России найперш, але так само и супраць режиму у Беларуси. Доктор Шагина, шчыра дякую, что знайшли час на гэтую гутарку. Дякую за запрашэнне. Well, how... Ці магчыма неяк ацаніць цяперашнія санкцыі з боку Еўразвязу і США супраць рэжыму ў Беларусі ў грашовым мярэнні альбо ў працэнтах ад валавога ўнутранага прадукту Беларусі сёлета і ў наступным годзе? Апошні пакет санкцый самы сур'ёзны, бо мы ўжо гаворым пра сектаральныя санкцыі, і такое было ўведзена ўпершыню. Даць дакладную лічбу больш складана, бо частка санкцыяў адкладзена на пазнейшы перыяд сёлета. Таму мы гаворым пра ацэнкі альбо на канец гэтага году, альбо на пачатак 2022. Але мы можам рабіць папярэднія ацэнкі з ранейшых санкцыяў. Напрыклад, паводле ацэнак расійскага выдання «Камерсант», ранейшыя санкцыі Еўразвязу і США каштавалі Беларусі каля 3% валавога ўнутранага прадукту. А мы ведаем, што апошнія санкцыі скіраваныя супраць найважнейшых сектараў беларускай эканомікі. Супраць нафтахімічнай прамысловасці, калійных угнаенняў, тытунёвых вырабаў, будаўніцтва і гэтак далей. Гэта створыць дадатковы ціск. Мы тут гаворым пра 5% беларускага экспарту ў гэтыя краіны. Другі элемент тут у тым, што США, хоць і не маюць шчыльных гандлёвых стасункаў з Беларуссю самі па сабе, могуць накласці санкцыі на кантракты ў амерыканскіх далярах. А гэта вельмі жорстка ударыць па эканоміцы, якая моцна залежыць ад гандлю нафтапрадуктамі за амерыканскую валюту. Але ці можна ўсё ж даць нейкую прыблізную лічбу на наступны год, калі арыентавацца на тыя санкцыі, якія ўжо ў сіле? Бо некаторыя людзі кажуць, што ў сектаральных санкцыях ёсць даволі шмат дзірак, што найбольш важныя нафтахімічныя прадукты не трапляюць у санкцыйныя спісы, што для іх ёсць выняткі. Ці гэта правільная ацэнка? Найбольш крытычна важны тавар, для якога зроблена выключэнне, гэта некаторыя гатункі калійных угнаенняў, што ідуць на экспарт у Еўразвяз. У той жа час аб'ёмы калійных угнаенняў, якія трапляюць пад санкцыі, і тых, якія пад санкцыі не трапляюць, гэта прыблізна 50-50%. І яшчэ адзін важны вынятак тут тое, што США не зрабілі крокаў супраць дзяржаўнага доўгу Беларусі. Беларускі бок пакуль можа гэтым скарыстацца. Але мы бачым, што заходнія краіны, США, Еўразвяз, Брытанія, Швайцарыя, Канада, усё больш каардынуюць свае пакеты санкцыяў. Гэта значыць, што ў санкцыях будзе ўсё менш дзірак, якія зможа скарыстаць Беларусь, і ёй застанецца пакладацца толькі на Расею. У нейкай ступені яшчэ на Кітай, але мы ведаем, што Кітай таксама вельмі неахвоча вядзе бізнес з кампаніямі пад санкцыямі. Я не магу даць вам дакладную ацэнку, бо мне здаецца, што такія падлікі можна будзе зрабіць толькі з часам. Да прыкладу, США пакуль не ўвялі санкцыі супраць беларускалію. Яны далі 120 дзён, каб кампанія завершыла свае аперацыі. Таму дакладную лічбу можна будзе вызначыць пазней сёлета. For the company to wind down its operations, so the exact number we can estimate a bit later this year. But when we talk about rough estimates, for example, during the meeting on... Але калі ўжо казаць пра прыблізныя ацэнкі, да прыкладу, падчас сустрэчы Владзіміра Пуціна і Аляксандра Лукашэнкі 9 верасня вялася гаворка пра пазыку ад Расіі на 630 мільёнаў даляраў. Ці гэтая лічба хоць у нейкай ступені блізкая да тых стратаў, якія верагодна панясе Беларусь у сувязі з санкцыямі? І агулам, ці можа Расія кампенсаваць гэтыя страты і ў якой форме? Расія, відавочна, гэтак званы чорны рыцар, як мы называем гэта ў літаратуры, прысвечанай санкцыям. Гэта краіна, якая робіць крокі, каб змякчыць ціск ад санкцый. Яна рабіла гэта апошні год, і, як мы ведаем з вынікаў сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі, яна гатовая рабіць гэта і ў будучыні. Некаторыя страты ад санкцый магчыма кампенсаваць. Да прыкладу, санкцыі Еўразвязу будуць каштаваць Беларусі прыблізна 1,5 мільярда даляраў,
А тут мы якраз говорим про третью позыку от России за агульного пакету на 1,5 мільярда. Але гаворка тут про короткотерминовое вырашение проблемы для Беларуси, каб компенсовать гэтые страты. И я думаю, про гэта важно памятать. Головный тиск здесь с іншай сферы беларуска-российских отношений. Гаворка про энергетичные субсидии. Гэта структурная проблема, не связанная с санкциями. И Россия не жадае давать больш энергетичных субсидий Беларуси, якія яна давала раней, калі цены на нафту были высокими. Таму у короткотерминовой и сярэднетерміновай перспективе Россия будет готовая компенсовать гэтые страты. Але таксама варта памятаць, что российский бюджет не безмежный. Ён мае свои мэтавыя показники, якія трэба выконваць. И Россия выставляет свои умовы для Беларуси, патрабуючы далейшей интеграции. Кремль готовы скарыстацца уразлівасцю Беларуси. И мы тут говорим только про пазыки, так? Бо калі мы говорим про компенсацию, дык маются на увазе пазыки, а не субсидии, якія не трэба вяртаць. Это так? Так, энергетичные субсидии не трэба было вяртаць, але гэта тое, што Россия зменшала яшчэ да таго, як былі уведзены санкцыі. Бо быў праведзены нафтавы падатковы манеўр у чаканні, што залежнасць эканомікі ад вуглеродных энерганосьбітаў зменшыцца. Гэты манеўр найбольш балюча ўдарыў па беларускай эканоміцы, незалежна ад санкцый. Калі б Расія кампенсавала страты ад падаткавага манеўру, дык паводле некаторых ацэнак гэта б каштавала расійскаму бюджэту да 22-25 мільярдаў рублёў да 2022 году. На вашу думку, ці мае Захад інструменты, каб зменшыць расійскую падтрымку, калі яна робіць санкцыі менш эфектыўнымі? Адна з прапановаў Атлантычнай рады была пашырыць сферу санкцыяў адносна Беларусі і скіраваць іх супраць расійскіх кампаній, якія гатовыя скарыстацца для сваёй выгады рызыкоўнай сітуацыі, у якую трапіў рэжым Лукашэнкі. У ідэальным свеце, калі ўзяць выпадак Беларусі ў вакууме, без кантэксту, гэта быў бы добры падыход да санкцыйнай палітыкі. Скіраваць санкцыі супраць тых, хто не падпарадкоўваецца санкцыйнаму рэжыму і кампенсуе страты ад санкцый. На жаль, мы не дзейнічаем у вакууме, і мы ведаем, што США не хочуць узмацняць санкцыі супраць Расіі. Злучаныя Штаты хочуць прадказальных адносінаў з Расіяй. Таму аб'ём новых санкцыяў супраць Расіі выглядае не будзе такім вялікім, як хацелася б некаторым людзям. У новым указе прэзідэнта США гаворыцца пра рызыку другасных санкцыяў супраць тых, хто мае бізнес з кампаніямі, якія ўжо трапілі ў санкцыйныя спісы. У абароннай сферы, у будаўніцтве, у нафтахімічнай прамысловасці, у сферы калійных угнаенняў. Але мы тут не гаворым пра ўсёабдымныя санкцыі супраць усіх расійскіх кампаній, якія маюць бізнес з Беларусю. І наколькі разумею, гэта тычыцца толькі тых кампаній, якія маюць юрыдычную прысутнасць у Злучаных Штатах. Ці не так? Калі мы гаворым пра другасныя санкцыі. Для другасных санкцій дастаткова таго, што ўгода будзе ў амерыканскіх далярах. Для гэтага не абавязковая сама па сабе прысутнасць у США. Дастаткова мець сувязі з США ці заключаць кантракты ў амерыканскай валюце. Гэтага хопіць, каб выклікаць другасныя санкцыі. Гэта даволі шырокі і вельмі моцны інструмент. Але я сумняваюся, што Злучаныя Штаты скіруюць яго супраць усіх расійскіх кампаній, якія вядуць бізнес з Беларусю. Мы яшчэ не абмяркоўвалі іншае пытанне. Тое, што Беларусь цяпер перанакіроўвае гандлёвыя патокі з партоў балтыйскіх краін праз расійскія парты у сувязі з палітычнымі канфліктамі, якія беларускія ўлады маюць з Літвой і Латвіяй. Наколькі гэта можа пашкодзіць беларускай эканоміцы? Гэта безумоўна шкодзіць, бо гэта быў ключавы шлях для беларускага экспарту не толькі ў еўразвяз, але і далей у Азію і на іншыя кірункі. І гэты транзытны шлях праз балтыйскія парты стаў ключавым уразлівым месцам. Мы ведаем, што Беларусь і Расія падпісалі пагадненні, каб перанакіраваць частку гандлю праз расійскія парты. Але паколькі санкцыі пашыраюцца, дык звужаецца і прастора для манеўру, для абыходу санкцый.
Напрыклад, у брытанскіх санкцыях наўпрост гаворыцца пра тое, што любое перанакіраванне праз трэцюю краіну будзе разглядацца як парушэнне санкцыяў. Гэта значна звужае прастору для манеўру, каб пазбегнуць санкцый. Таксама з'яўляюцца лагістычныя праблемы, якія вызначаюць, што можа зрабіць Беларусь. Напрыклад, для нафтапрадуктаў, сыравіна, для якіх прыходзіць з Расіі, будзе лягчэй арганізаваць нейкую схему з Расіяй. Магчыма, нейкія дамовы пра абмен, каб гэта было эканамічна мэтазгодна для Беларусі. Калі мы гаворым пра калійныя ўгнаенні, дык карціна больш складаная, і гэта будзе цяжэй зрабіць праз расійскія парты. Бо той же Урал-Калий выкарыстоўвае тую самую інфраструктуру і не хапае магутнасцяў, каб беларускія суб'екты гаспадарання яе выкарыстоўвалі. Таму ёсць інфраструктурныя абмежаванні на тое, што Беларусь можа зрабіць з дапамогай Расіі. So there are also structural, infrastructural limits on what Belarus can do with help of Russia. How do you think, how much of an alternative, На вашую думку, у якой ступені розныя беларускія кампаніі і сферы эканомікі маюць альтэрнатывы ў гэтай сітуацыі? Напрыклад, экспартэры калійных угнаенняў у сэнсе новых рынкаў альбо вытворцы грузавых аўтамабіляў у сэнсе імпарту дэталяў для вытворчасці. Ці яны маюць эканамічна выгадныя альтэрнатывы? Do you think they do have viable alternatives for this? That depends on the industry as you listed, and I think potash fertilizer, this industry was already... Гэта залежыць ад канкрэтнай галіны эканомікі, якія вы згадалі. Экспарт калійных угнаенняў ўжо быў дыверсіфікаваны яшчэ да санкцый. Асноўнымі пакупнікамі ўжо былі Бразылія, Кітай, Індія, а гэтыя краіны не далучацца да заходніх санкцыяў. Таму гэтая частка выключана з санкцыйнага ціску. Машынабудаўніцтва, вытворчасць грузавых аўтамабіляў былі традыцыйна скіраваныя на постсавецкія краіны, якія ўваходзяць у Еўразійскі эканамічны саюз. Гэтыя кантракты можна будзе рабіць у мясцовых валютах, можна выкарыстоўваць расійскі рубель. Таму некаторыя галіны эканомікі могуць дыверсіфікавацца альбо ў кірунку краінаў Еўразійскага эканамічнага саюзу, адной з іх можа быць Казахстан. Але асноўным кірункам паставак нафтапрадуктаў з'яўляецца Еўразвяз. І гэта найбольшая праблема, якую складана абысці і правесці нейкую дыверсіфікацыю. Яшчэ адна краіна, якой няма ў заходнім фронце санкцый, гэта Украіна. Важна памятаць, што Украіна з'яўляецца галоўным пакупніком беларускага дызельнага паліва і нафтахімічных прадуктаў агулам. Калі б Украіна далучылася да заходніх санкцыяў, гэта б значна ўзмацніла ціск на рэжым Лукашэнкі. На вашую думку, ці ствараюць цяперашнія санкцыі рызыку, што некаторыя беларускія кампаніі будуць папросту знішчаныя, напрыклад, МАЗ і БелАЗ? Я думаю, што гэта залежыць ад двух фактараў. Па-першае, наколькі шмат падтрымкі Расія гатова даць Беларусі. А па-другое, наколькі беларускі рэжым захоча накіраваць гэтыя сродкі, каб падтрымаць кампаніі пад санкцыямі. Мы ведаем з расійскага выпадку, што ўрадавая падтрымка можа быць ратавальным кругам. Яна можа вызначыць, ці збанкрутуе кампанія, ці выжыве пад санкцыямі. Тыя расійскія кампаніі, якія ўрад не падтрымаў, былі вымушаныя збанкрутаваць. З досведу іншых санкцій мы ведаем, што гэта можа быць вызначальным. Але такія кампаніі, як БелАЗ ці Белнафтахім, вельмі важныя для рэжыму. Таму відавочна будзе жаданне іх падтрымаць. Шмат будзе залежыць ад таго, пад якія санкцыі яны трапілі. Як я ўжо сказала, амерыканскія санкцыі удараць найбольш балюча, і гэта будзе вызначаць дыяпазон кампенсацыі і падтрымкі. How beneficial are these sanctions for those direct... Наколькі выгадныя гэтыя санкцыі для тых расійскіх кампаній, якія з'яўляюцца наўпроставымі канкурэнтамі беларускіх кампаній, што трапілі пад санкцыі? Напрыкладу, Урал-Калі – наўпроставы канкурэнт Беларусь-Калію. Альбо КамАЗ – канкурэнт МАЗу і патэнцыйна БелАЗу. Ці лічыце вы, што гэтыя санкцыі ім заўважна дапамогуць? Sanctions create this atmosphere of toxicity. It's toxic to... Санкцыі ствараюць атмасферу таксычнасці.
Супрацоўніцтва з беларускімі кампаніямі робіцца таксычным, асабліва калі яны закранутыя амерыканскімі санкцыямі. Таму мы ведаем, што некаторыя расійскія кампаніі не хацелі пастаўляць сыравіну на Нафтан, супраць якога яшчэ не ўвялі, але меліся ўвесці амерыканскія санкцыі. Гэтыя паводзіны выкліканыя пазбяганнем рызыкаў. Кампаніі не хочуць мець справу з нейкім, хто трапляе пад санкцыі. Яны хочуць паводзіць сябе абсалютна правільна. Адбываецца так званае звышпадпарадкаванне. У той жа час тыя расійскія кампаніі, якія маюць менш сувязяў за ўразвязам ці ЗША, вядома ж, атрымаюць выгады ад гэтай сітуацыі, калі кампаніі пад санкцыямі трапляюць ва ўразлівае становішча. Мы можам прадказаць нейкія зліцці і паглынанне некаторых кампаній, набыццё іх па выгаднай цане ў будучыні. Аднак у кароткатэрміновай перспектыве наступствы могуць быць іншыя. Вы згадалі Беларускалі і Уралкалі. Беларускалі быў вымушаны знізіць цану для Кітаю амаль на 80% у сувязі з рызыкамі ад санкцій. І ў нейкім сэнсе ён цяпер нават большы канкурэнт для Уралкалі, які таксама пастаўляе калійныя ўгнаенні ў Кітай. Таму на кароткім адрэзку часу сітуацыя не такая ясная. Але ў доўгатэрміновай перспектыве, калі санкцыі захаваюцца і ўзмоцняцца, гэта будзе азначаць больш супрацоўніцтва з расійскімі кампаніямі альбо зліццё ці набыццё расійскімі кампаніямі. Вы ўжо згадалі рэкамендацыі Атлантычнай рады. Эканаміст Андерс Ослунд, які быў адным з аўтараў дакументу Атлантычнай рады, якраз і прапаноўваў, каб санкцыі пашыраліся на тыя расійскія кампаніі, якія захочуць скарыстацца ўразлівасцю беларускіх кампаніяў і набыць альбо кампанію ў Беларусі, альбо прыйсці на беларускі рынак, скарыстаўшыся з гэтай сітуацыі. На ягоную думку, такія расійскія кампаніі таксама павінны трапляць пад санкцыі. Што вы думаеце про гэты падыход? Як я ўжо казала, у ідэальнай сітуацыі гэта была б добрая парада пашырыць санкцыі на так званых чорных рыцараў, краіны, якія змяншаюць уплыў санкцый, а таксама спрабуюць нешта набыць у такой сітуацыі. Але нам таксама варта разумець, што ёсць абмежаванні на санкцыі, якія могуць увесці супраць Расіі. Ёсць нейкая дынаміка расійска-амерыканскіх адносінаў, у якіх Злучаныя Штаты спрабуюць атрымаць стратэгічную стабільнасць. Таму адміністрацыя Байдена не зацікаўленая ў эскаляцыі санкцій супраць Расіі. Таксама ёсць агульны падыход, які прадугледжвае, што не варта залішне выкарыстоўваць санкцыі як інструмент. Хоць у выпадку Беларусі гэта відавочна ўзмацніла б ціск на рэжым, я крыху скептычна гляджу на тое, наколькі гэта можна ажыццявіць на практыцы. Мае апошнія пытанні, магчыма, не будуць стычацца вашай сферы даследаванняў, але ці маеце вы нейкія прагнозы, якім больш імаверна будзе вынік санкцыяў супраць рэжыму ў Беларусі? Ці яны з большай імавернасцю дасягнуць сваіх мэтаў, у прыватнасці вызвалення палітычных зняволеных, якое называецца як адна з трох галоўных мэтаў санкцыі? Галоўнай мэтай называюць новыя свабодныя выбары без удзелу Лукашэнкі, але для многіх гэтая мэта гучыць цалкам нерэалістычнай, бо гэта б значыла поўную капітуляцыю рэжыму перад санкцыямі. Але што больш імаверна, на вашу думку? Што рэжым пойдзе на лібералізацыю і саступкі, у тым ліку на вызваленне палітычных вязняў, ці што ён пойдзе на далейшыя саступкі ў інтэграцыі з Расіяй і здасць яшчэ больш эканамічнага і палітычнага суверэнітэту? Санкцыі ніколі не працуюць ізалявана, і гэта важна памятаць. Звычайна, іх выкарыстоўваюць як інструмент, каб падштурхнуць дзяржаву да нечага, і ў гэтым выпадку няма нейкай шырэйшай стратэгіі адносна Беларусі. Другі аспект, вядома ж, у тым, наколькі Расія гатовая падтрымліваць Лукашэнку. Мы ведаем, што адносіны паміж двума лідарамі не асабліва сяброўскія, і што паміж імі ёсць напружанне. Гэта значыць, што Расія будзе гатовая падтрымліваць Лукашэнку, але не бясплатна. Відавочна, што некаторая ступень інтэграцыі будзе умовай падтрымкі. На сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна абвясцілі пра будучае падпісанне інтэграцыйных мапаў. Выкананне гэтых мапаў будзе паказваць, на
наколькі Лукашэнка мае прастору для манеўру ў гэтым сэнсе. Санкцыі, відавочна, могуць быць паспяховымі для дасягнення меншых мэтаў. Вы сказалі пра вызваленне палітвязня. Напрыклад, мы ведаем, што пасля таго, як абвясцілі пра самы жорсткі пакет санкцыяў, Рамана Пратасевіча, напрыклад, перавялі з турмы пад хатні арышт. Але не варта чакаць, што санкцыі цалкам памяняюць разлікі рэжыму, бо ёсць іншыя дзяржавы, такія як Расія, якія могуць кампенсаваць страты. У той же час Евразвяз и США у звязцы с іншими заходними партнерами мели распрацаваць ширейшую стратегию относно Беларуси, что варто робить, а не только уводить санкции для санкций. Калі вы ўжо загаварылі пра гэта, хоць гэта магчыма і не вашая сфера даследаванняў, але якімі былі б вашыя рэкамендацыі, што мае быць у гэтай шырэйшай стратэгіі, акрамя ўласна санкцый? Я думаю, што быў страчаны час, калі ўводзіліся санкцыі. Больш жорсткія санкцыі маглі мець большы ўплыў у жніўні 2020 году, калі ўнутры беларускага рэжыму існавала няпэўнасць. Тады існаваў нейкі раскол ўнутры элітаў, у тым ліку і ў войску, і ў праваахоўных органах. І гэтая страта часу, на маю думку, была вызначальнай. Што рабіць цяпер і як у гэтым могуць дапамагчы санкцыі? Мне здаецца, што шырэйшая стратэгія залежыць ад таго, ці бачыць Евразвяз Беларусь як частку шырэйшага еўрапейскага суседства. Важна захоўваць сувязі з людзьмі, звычайнымі беларусамі, не выключаць іх санкцыямі, якія абмяжоўваюць паездкі ў Евразвяз і гэтак далей. Важна мець падтрымку на ўзроўні чалавечых кантактаў, захоўваць камунікацію коммуникации с теми, кто выступает супраць режиму. Это была б одна из моих пропанов. Шыра дзякую. Дзякую. Я нагадаю, з нами на сувязі была Марія Шагіна, даследчыца з Універсітэту Цюрыху у Швейцарії. Одна з галоўных тэмаў яе даследаванняў – міжнародныя санкцыі. Нагадаю, што вы таксама можаце падпісацца на наш канал, калі ласка націсніце званочак пад гэтым відэа. Не губляйце свабоды.